Усім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, гэтым цудоўным эфіры сёння Павел Свярдлоў, Алексей Сапрыкін. І вы, сябры, усе карыстальнікі беларускага твітара, якія пішуць, якія дзеляцца сваім уласным меркаваннем на самыя важныя праблемы бягучага тыдня. Я думаю, ты скажаш карыстальнікі беларускага Ютуба, але безумоўна, перадусім, конечно, і твітарскі так ладно. Ставьте лайки, сябры, гэтаму стрыму, ставьте дизлайки, калі он вам не падабаецца. Адкрою вам сакрэт, лайки і дизлайки працуюць аднолькава, калі алгарытмы Ютуба бачыць нейкую вашу рэакцыю, лайк, дизлайк, што заўгодна, яны гэтае відэа паказваюць большай колькасці гледачоў, а чым больш у гэтага відэа гледачоў, як у кожнага відэа Еўрарадыё, тым бліжэй дэмакратычныя перамены. Менавіта. Пафос на максімалках. Давай бліжэй да нашых баранаў перайдзем. Што будзе сёння ў нашым у нас, так? Чык-Чырыку? Сёння у нас рэпетыцыя падзеяў у будучыні Беларусі, але у Пакістане. Сёння у нас нялёгкае брэмя настаўнікаў. Вось, таксама у нас незвычайны марзалюк. Вы такого марзалюка яшчэ не бачылі? І літоўцаў, новыя прыклады мапы Менскага метрапалітэна, мемчыкі, гэта самае галоўнае. Вось, і мемчыкамі закончым. Да, потому что что вы запомните пасля гэтай праграмы Чык-Чырык? Вот это вот все бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. О, які мемчык. Пойду дома раскажу дзеткам. Так. Жонцы ці мужу. Але пачнем з філасофскага, Паша. Як звычайна. Лука Хаўнаед. Гэта такі аккаунт. Твоё сцверджанне? Гэта не... Ну, что ты вот так вот адразу? Я же не могу сказать, что это не мое сведчанне. Але что это мое сведчанне, так само. Но это неправда, потому что это назва аккаунта твиттерского. И ладно, пишет нам Лука Хаўнаед, давайте добрую новину. Давай. Ужо на дзень менш, чым праз месяц, светлавы дзень пачне нарэшце прыбываць, а не убываць. А улічваючы, што гэты твіт быў напісаны колькі дзён таму, то ўжо в прынцыпе менш, чым на месяц. Менш. Я скажу так, што навіна, конечно, добрая, але гэта мне нагадвае спробы, ведаеш, вось, чтоб не было, просто адшукаць добрыя навіны. Давайте радавацца, што праз месяц дзень пачне ўжо прыбываць, да, а ноч, наадварот, убываць. А давайте тады сумаваць праз тое, што праз месяц і паўгады дзень пачне скарачацца, а ноч пачне... Ну, гэта конструкцыя, конечно. На дзень менш, чым праз месяц, конечно. Грувастка. Ведаеш, сябры, калі ты знаходзіш пазітыў у любой сітуацыі, у якой-кольвек сітуацыі, то это... Якія у вас нагоды для пазітыву былі на мінулым тыдні, апошнімі днямі, каб вось не даводзілася заглядаць, ведаеце, праз месяцы, ну, ўсё дрэнна, але праз месяц нарэшце дні пачнуць даўжэць, а ночы карацець. Вось якія у вас нагоды для пазітыву былі? Пішыце, калі ласка, у каментары, а мы пачынаем. Ну, ты так смело назваў гэта рэпетыцыяй. Гэта не маё меркаванне. Але там все адбываецца крыху па-іншаму, калі шчыра. Не, пачакай, я назваў рэпетыцыяй будучых падзей. Будучых, да. Вот тут ты маеш рацыю, таму што мы ж ужо ўсе зразумелі па 2020 годзе, што такі мірны пратэст, як яго называюць, ён дрэнна спрацаваў у Беларусі, да. Ну, калі не хочаце па-дрэннаму, то будзе як у Ісламабадзе, ты на гэта намекаеш. Не хочаце па-добраму, будзе як да, раней казалі, вы што, хочаце як в Украіне, да? А цяпер вы што, хочаце як в Исламабаде, да? Лукашенко в Исламабаде оказался в атмосфере протестов, напоминавшей Минск 2020. Все ж таки, бачишь, аккаунт Беломова, Беларусь головного мозга, и он живе в атмосфере еще 2020 года, а не 2025 нечто. Пока диктатор ведет переговоры, в столице Пакистана отключен интернет, закрыты офисы, а силовики не могут подавить протест. Есть пострадавшие среди протестующих, погиб один силовик. Уже эта статистика, конечно, нашмат павялічылася, памножилася, але факт
ёсць. Ну, ведаеш, ну вось эту трук з адключэннем інтэрнета, я думаю, менавіта ён такой. Я вам зараз раскажу, давайте отключу интернет. Прилетел и говорит, нажимай красную кнопку. Не трэба нічога чакаць, отключайце ўжо цяпер. Жахлівыя пароды на яго ні ў кого не атрымліваецца. Але, слухай, это ж класна, у яго ж тэлефона няма, інтэрнета няма, ему не трэба. Ён увогуле не заўважае, што недзе там, то бок ён не разумее, у чым праблема нават. Наташа ему рассказывае. Отключите им интернет там всем. А Наташа такая, а як же я буду рассказывать? Типа... Так вот выборочно. Ну ладно. Потому что выборочно... Что запомнила апошняга? Але вось у 20-м годзе в Беларусі отключили интернет, але выборочно, потому что сайт Белта и телеканала Беларусь 1, 2, 3, 4, 5 працавал. Выборочно, это ты думаешь на увазе, что под выборы? А в Пакистане тогда не выборочно, там их іншая причина протесту. Давайте, реплай. Погнали по реплаях. Что там за аэропортом, пиша Хо Фед? Сябр пытается. Ну, то бок, ці улетіць Лукашенко з Пакистана, ці зможа. Мы вось на момант запісу праграмы не ведаем. Не, ён не улетеў. Ён яшчэ там. Ён не улетеў. Хаця, магчыма, яны запісалі відосаў на год наперад, і як бы Лукашенко уже даўным-даўно зліняў, а яны выдаюць картинки. Ён ім кажа, сустрэўся з тымі, сустрэўся з гэтымі. Дайце мне улетець. Да. Гэта, дарэчы, адзін з самых папулярных рэплаяў, якія я видел, і мы зараз да іх дойдзем, типа, ну, зараз ён ім пакажа, типа, пойдзе размаўляць з аўтаматам, там, вось так. Может, там і астанецца, піша нам махровая інтравертка, ну, хоть бы. Вайбы 2020 адчувае не толькі Беларусь головного мозга, про это ж піша Георг Шилин, і думае, што Лукашенко таксама адчувае гэтыя вайбы. Я, калі шчыра не ведаеце, у курсе ён. Ведаеш, як адбываюцца вось гэтыя змены дыктатарскіх рэжымаў. Дыктатары да апошняга ўпэўніваюць тым, што ўсё ў парадку, а то, што там нейкія стрэлы за окном, это у нас Новый год цяпер. Вяселле пакистанскае. Да, вяселле там, вот это вот все. А далей вайбы з 2020 года пачынаюцца, але працягваюцца вельмі недоўга. А далей тебе затрымліваюць твае ж сілавікі і потым расстрэльваюць, як это было, напрыклад, з Чаўшэску. Чаўшэску, але ў Пакістане мала сілавікоў Лукашенко, толькі тыя, якіх ён з сабой прывёз. Наўрад ці яны яго затрымаюць. Але вось Элагим Итану піша, готов задонатить тому джихадисту, кто съест его печень. Ну, в принципе... Это халяльно? Тут ты меня, конечно, поставил в тупик. Сябры, я не ведаю. Это той выпадок, калі... Ну, наўрад ці, конечно, наўрад ці. Хаця з іншага боку, чалавек же гэта не свіння, гэта ж не брудная істота. Як бы... Але, ведаеш, там бруду хапае. Не ведаю, що... Там бруду хапае. Трэба правесці даследаванне. Ох, піша нам Стефани Гофман, хорошо бы эти протестующие, как говорится, одним выстрелом до двух зайцев сразу. Ну, адным наўрад ці атрымаецца, але все зразумела, што мае на ўвазе гэтая твітарская. Алемнын Баласі. Что пакистанскі эксперт. Магчыма, але меркучы па сцягах казахстанска-украінскі. Надеюсь, он не забыл автомат с коленькой. Восены, гэтые вайбы. Там протестующие, я пойду, их успокою. Типа, малыш, сиди дома. Нет, отец, я тоже пойду так само. Ну, крацей, это бок, ведаеш, у 2020-м мемаў наварылі, походу, на бліжэйшыя 5 гадоў, і дагэтуль мы все это згадваем, конечно. Трэба ўжо перагортаць старонку. Трэба уже новыя мемы. Ну, мы вам новых мемов подкинем. Ну, мы сегодня под конец программы. Эндхар пишет. Что здесь происходит? Да мы всего-то хотели, чтобы вы почувствовали себя как дома, Александр Григорьевич. Ох, шалунишки, надо было у Владимировича чемодан брать. Знал же, пригодится. Что это за чемодан? Это ядерный чемоданчик, я не разумею. Это про это ягоный чемодан с какашками? Ну, я туды не заглядваў, не нюхаў, тым ну, люди кажуць, што там яно. Поверым им на слово. Як есть у Кровостока песня, якая называется «Московское оно». В чемоданчике Путина.
Ну, вось быў там рэплай пра аэрапорт Исламабада, які Лукашенко, магчыма, не можа трапіць, у вуліцы перакрытая там і гэтак далей. А вот іншая авіадвіжуха пачалася таксама. У Літве там. Да, у Літве яшчэ адна, карацей. А вось Страхар-Бляхар, ён заўважае нейкую паралель паміж самалётамі Сухі і Суперджет, якія 2 за один дзень інцыдэнты з пажарамі, да? І аўтобусамі Масы піша, што Сухой Суперджет кінуў чэлендж Мазу. Бок чыя тэхніка лепш гарыць, я так разумею гэты чэлендж. Вось, ну Мас, ён ужо стаў таксама такім мемным, да? Здаецца, у гэтай справе гарэння. Але Суперджет імкліва даганяе. Спадзяюся, што гэта будзе доўгае і цікавае спаборніцтва, дадае свой жа да свайго ж твіта Страхар-Бляхар. Сухой гэта расійская кантора. Але Павел Сухі, ён беларус, па-моему. Нарадзіўся ў Гомелі, наколькі я памятаю. Інстытут ёсць, універсітэт. Да, але ўсё ж такі гэта самалёт расійскі, гэта іх адказ. Боингам, як вот Мазы, гэта наш імпартазамяшчальны адказ на іх вот эти вот санкцыі. Ну, это давно было, конечно, але тым не менш. Вось так яны, гэтыя расіяне, распрацавалі Сухі Суперджет як адказ всім гэтым заходнім самалётам, типа, і мы можем зрабіць такі добры, нормальны, хороший пассажирскі самалёт. Не ваш Embraer, не ваш Bombardier, вось, а наши хорошие дровы, як ты кажаш, ну да, гараць добра. Пакуль што, дарэчы, ніхто не загінуў, дзякуй Богу. Вось, я думаю, што справа тым, што ну, все сыпецца па чарзе. Мы калі санкцыі ўводзяцца, мы чакаем заўжды імгненнага эфекту нейкага. І, ну, калі шчыра пра тое, што з самалётамі будуць праблемы, казалі ўжо даўным-даўно. І вось гэтыя праблемы пачынаюцца, і я б, калі шчыра, на месцы людзей, які там вандруюць па Расіі, я б браў попкорн і сядзеў дома, да. Я б, ну, прынамсі, пазбегаў бы рэйсаў на Сухім Суперджеце, але мне здаецца, што гэта не вылечыш. Можна гэта не вылечыш, не. Авіакампанія ставіць на рэйс той самалёт, які ў яе там ёсць. Які яшчэ па загрузцы, там, які яшчэ можа лётаць. Да. Ну, але бачыш, не ўсе самалёты, якія могуць узляцець, аказваецца, могуць нармальна прыземліцца. Вось тут такі нюанс. Тут мем неперадавальны, бачу, што і карабель тут есть, украінскі сцяг і ўсё астатняе. Гэтае спаборніцтва, за якім забаўна назіраць. Хай імпартазамяшчэнне працуе далей, мабыць, нават сіні збіраецца якасныя камплектуючыя пастаўляць, ніякай салідарнасці кіраўнікоў з крывавай усмешкай. Няма, мяне гэта забаўляе. Тут праз коску, ведаеш, такія думкі услых. Ну, ад Сі, я так разумею, гэта ўсё ж такі пра Мазы. Пра Кітай. Ну, Кітай, да. Это не Сі++, это Сі Цзіньпінь. Я думаю, Сі гэта міжнародная сістэма вымярэнняў. Ну, можа быць, карацей. Кітай з'яўляецца ледзь не адзінай альтэрнатывай заходнім камплектуючым, але, як мы бачым, як бы справу гэта не выпраўляе. Ну, і там была, дарэчы, навіна, што ўжо палова эйрбасаў, якія ў Расіі ёсць, яны ўжо не могуць летаць, выпрацоўваецца рэсурс рухавіка, абслугоўвання няма. Тэхніка заходняя, кепская. Я думаў, ты скажаш, тэхніка ў руках вандалаў, таму што... Дарэчы, я памятаю кучу гісторыю, там, ведаеш, калі на беларускія прадпрыемствы прывозілі замежныя лініі, і нашыя умельцы не маглі з імі разабрацца і проста ламаліся адразу. Я памятаю гісторыю 15-гадовай даўніны, калі падчас мадэрнізацыі замовілі нейкую замежную лінію на дрэваапрацоўчы завод, і яна проста не ўлезла, ну, проста тупо не ўлезла ў той цэх, які ў гэтага завода быў. І лінію вырашылі распіліць. Ну, я не ведаю. Але што гэта быў распіл, гэта дакладна. Наступны наш сюжэт крыху звязаны з Расіяй, добра звязаны з Беларусю, і я вам скажу так, вы хацелі зменаў у адукацыі? Мы прынеслі вам. Вы іх атрымалі. Новый приказ Министерства образования вводит запрет на отправку школам запросов через электронную почту и мессенджеры. Запрещено требовать ненужную информацию, отвлекающую педагогов от работы.
піша нам Денис Василькоў і дадае: Бохан глыба. Што ж гэта адбылося? Што ж ты нарабіў, Бохан? Владзік Бохан троліў расійскіх у асноўным педагогаў загадамі накшталт адсвяткуйце дзень героя России Владика Бохана, да, там загинул на специальной войсковой операции. Зрабіце да. шапочки с фольги, и это была акция «Шлем перамоги». Типа, да? Шлем Отечества. Вось. І нема. То бок, ну, як можна змагацца з гэтым? Отключить интернет. Неяк з настаўнікамі працаваць, каб яны не былі настолькі даверлівымі, як бы настолькі выканальнымі, типа, ну, нам тут это прыйшла паперка з фірмовы бланк некі, подпіс некі, да, трэба выконваць, да? Не гэтым шляхам пайшлі дзяржаўныя органы, і яны папросту забаранілі школам выконваць, ну, там, типа, атрымліваць, адпраўляць, выконваць запросы праз электронную пошту і мессенджеры. Я думаю, праз голубоў. Праз голубоў? Не, праз факс, мне здаецца. Факс. Тады ёсць шанец у Зянона Станіславовича Пазняка. Вось цяпер хто будзе троліць настаўнікаў з Расіі. Але толькі яму варта гэта зрабіць па-расейску. Я думаю так, што Владзік Бохан, ён жа такі чалавек сучасны, але ў прынцыпе таксама ва ўзросце, уже як мы, ну ведае ён, што такое факс? У ўзросце. Ну ведае, ну. Зараз падаю, што мне 70 гадоў ва ўзросце. Вось. Караці, ён жа таксама можа засвоіць гэтыя як бы тэхналогіі недалёкага мінулага. Да. Вось. Алло, примите факс. Ага. Стартую. Бля. Тое, што мы зараз сказалі, гэта просто незразумела. Зумеры, вы там што-небудзь 90% гледачоў. Вось, карацей, гісторыя про тое, як адзін чалавек просто поставил на колени, заставил распісацца у просто некомпетентнасці, бездапаможнасці, да, цэлую дзяржаўную сістэму. Ну, а дзе школы, там настаўнікі, а дзе настаўнікі, там выбары і збор подпісаў на дадзены момант. Вось такую гісторыю распавядае нам аккаунт. Ну, давай, загружайся, што адбываецца? Трэці дотык, ты памятаеш, да? Гісторыя такая. Як ідзе збор подпісаў у адной з вёсак Брэсцкай вобласці? Настаўнікам выдалі загад сабраць па 200 подпісаў за Лукашэнку. Ну, за Л. За Л. Там, может быть, ну, не можа быць. Лімбургер. Канапацкая не можа быць. Хайдукевич не можа быць. Але самі гэтыя настаўнікі падпісвацца не хочуць. Уся вёска іх пасылае, ніхто падпісвацца не хоча, а з раёну ціснуць. Настаўнікі панікуюць і ненавідзяць Л яшчэ болей. Кандыдат Л набраў ужо ж 1,5 мільярды подпісаў. А трэба вот яшчэ па 200 з кожнага, разумееш, таму што подпісы лішнімі не будуць, замецём іх куда-нибудь вот в кішэньку складзем і гэтак далей. Яны спачатку адбіткі пальцаў людзей збіралі, цяпер подпісы? Цяпер у каго не супадаюць. Слухай, але я бачу ўжо таксама такую трактоўку, что круто, что собрали 1,5 мільёна. Гэта яшчэ 1,5 мільёна чалавек усвядомілі гэтую сістэму, сутыкнуліся яшчэ раз з гэтай сістэмай дзяржаўнага прымусу, са страхам. Ты, можа, не хочаш распісвацца, але баішся і распісваешся, і ты гэты страх перажываеш, і, як піша нам ход думак, трэці дотык, ненавідзяць людзі Лукашэнку яшчэ болей. Прабачце, а колькі разоў вось ім трэба сутыкнуцца, каб што-небудзь усвядоміць? Мне падаецца, аднаго разу хаця б было дастаткова. Не, мне здаецца, што паўтарэнне тут вельмі важна, да? Калі ты адзін раз, то ты такой, ну, это мне не пашанцавала, гэта выпадковасць нейкая там адбылася, а далей все будзе лепш, все будзе. Па-іншаму, я ж ужо зразумеў, як трэба, да? Я так разумею, ім патрэбна 7 паўтарэнняў, каб яны гэта запомнілі, што-небудзь усвядомілі. 9 жыццяў. Вось, карацей, а калі ты адзін раз, другі раз, трэці раз, ты ўжо разумееш, што як бы не, ты тут будзеш жыць вось так, гэта правілы такія. Віталій ФМ піша: ага, а потым сядзяць у выбарчых камісіях і малююць патрэбныя вынікі. То бок ёсць, ну, разумееш, ёсць людзі, якія пасылаюць вось гэтых настаўнікаў, а ёсць настаўнікі, якія ўжо, там уже все пофігу вообще.
Ну пасылаюць непрыемна, канешне, але чаму яны зноў мы вяртаемся да тэмы, для чаго яны гэта робяць, бо трымаюцца за сваё працоўнае месца з мізэрным заробкам. Але іншага няма, нічога больш не ўмеюць. Так, видимо, няма выбару. Видимо, няма чаго потым рабіць, калі яны не будуць працаваць настаўнікамі, яны ж адразу лягуць і памруць. Мне здаецца, што прэстыж прафесіі настаўніка у Беларусі давядзецца падымаць яшчэ шмат гадоў пасля вось гэтага ўсяго, таму што настаўнік раўно фальсіфікацыя на выбарах, гэта проста ўжо таксама брэнд. Да? Няхай удзельнічаюць у гэтым не ўсе, зразумела, але вось все прылепілася. Так, пагаджаецца трэці дотык, сістэма наладжаная, але пацешна, што суседзям яны потым распавядаюць, якія былі рэальныя лічбы. У 2020 годзе Ціхановская у той вёсцы набрала ў дзень галасавання амаль 60%, а напісалі ёй, як загадалі, 10%. Але загад быў не лічыць галасы зусім, гэтага аслухаліся, палічылі, цікава ж. Но мы разумеем цяпер ужо, як працуе сістэма фальсіфікацыі. Нават калі на канкрэтным участку канкрэтны пратакол пішуць рэальныя лічбы, то там вышэй ўжо пішуць тыя лічбы, якія трэба, і гэта ж нашмат прасцей. А подпісы у іх ужо ёсць, і падрабіць іх няма пытанняў. Але ты нічога просто не дакажаш. Да, окей, на гэтым участку перамагла Ціхановская канкрэтна, але просто на ўсіх іншых. Просто ведаеш, мы думаем, што там хтосьці сидзіць і гэтак робіць за нас, фальсіфікуюць, спускаюць лічбы, але, слухай, я думаю, што вось на гэтым самым нізкім узроўні гэта ўсё пачынаецца быццам бы. І потым нікуды не ідзе далей. Калі б яны сказалі, уяві, усе б камісіі, самыя там раённыя, вясковыя і так далей, выйшлі і сказалі, ніфіга, у нас былі такія лічбы, мы іх так палічылі, і ўсе выйшлі, няма чым было б крыць. Я думаю, што ў раённых і абласных камісіях ужо разлічыліся, нават развучыліся лічыць. Таму што ім прывозяць гэтыя пратаколы, а яны іх, это ж трэба вносіць лічбачкі ў нейкія таблічкі, там пісаць вот это все, да, а ў іх ужо просто, гатова. А вось глядзі яшчэ, выкрутасы настаўніцкай свядомасці, піша экс-ярач. Памятаю, як знаёмая настаўніца падпісалася за Луку і патлумачыла мне. Гэта не выбары, я ж не прагаласавала. Мне просто таго, хто збіраў подпісы, шкада. Ведаеш, як цяжка збіраць подпісы? Не збірай. Калі людзі коса глядзяць, бо думаюць, што гэтыя подпісы ёй трэба, а не кіраўніцтву, ты не зразумееш. То бок, ты не зразумееш, вось мне здаецца, што это такая адмазка любога чалавека, які неяк крывадушна сябе паводзіць, да? Яму кажа, што ты робіш? Он кажа, ты не зразумееш. Гэта я ахвярую сваёй свядомасцю у імя чалавека. Чалавеку не было цяжка, мы перад гэтым казалі, гэта ўсё звён аднаго ланцугу. Ты не разумееш. Нам, няхай. Яшчэ адзін цікавы трэд знайшоўся ў твітары, глядзіце, які падняў яго, дарэчы, Чубака. Якое рашэнне ў сваім жыцці вы лічыце самым правільным, пытаецца ён. Я адкасіць ад арміі. Усё добрае, што было пасля, звязанае з гэтым рашэннем. То бок вось гэты незваротны пункт. Да, то бок адзін момант ты... Або наадварот, зваротны пункт. Ты такі перад выбарам, да, ці не? І ты не, а як бы далей жыццё наладзілася, палепшылася. Адкасіць ад арміі гэта насамрэч такі, справа непростая, гэта трэба шмат гадоў. Гэта, а мне здаецца, нават яны павялічылі вось гэты ўзрост. Не, 27 па-ранейшаму. Окей, але гэта з 18 до 27 трэба касіць. 9 гадоў недзе. Глядзі, вось я памятаю, як я 18 гадоў паступіў ва універсітэт, да 20, атрымліваецца 3-4 давучыўся. Потым военкомат, потым я па стане здароўя не прайшоў. 3 гады... Ты не касіл, ты просто не прайшоў па стане здароўя. Не прайшоў. А потым мне застаўся год. Яшчэ. Яны мне слалі позвы, а я іх... Ты іх ігнараваў. А я іх не бачыў.
я іх не бачу, яны напэўна мне іх слалі, я так скажу, а я іх не бачу. А ў рукі не давалі, да? Рукі не. Ну што ж яны. Ладно, вяртаемся да трэда. Якое ваше рашэнне вы лічыце ў жыцці самым важным? Максим Бай піша: з'ехаць жыць за горад у свой домик. Так само можа быць спосаб адкасіць ад. Мне здаецца, што так шмат людзей імкнуцца з'ехаць са свайго доміка за горадам у горад, бо там у горадзе драйв, праца, людзі, іншыя, можна кар'еру рабіць. Спакой. Бурачкі, козачкі, курачкі, паветра свеж, лес выйшаў, лес І побач. навошта ім гэтая шуміха, тлум, бум, гам-тарарам. Ну, бачыш, мне здаецца, што это такая сітуацыя, калі у цябе заўжды няма того, што ты хочаш. Жывеш у горадзе такой, вось бы цяпер ап'януцца на беразе возера, там, з вудай. Асабліва, калі зараз шмат людзей працуюць не з офісу, аддалена, то ім якая розніца? А жывеш у вёсцы, вось бы цяпер выйсці на плошчу незалежнасці, паказаць сябе, там, правда, пуста, але камерам відэаназірання. Як я... Сумнеўнае задавальненне. Вось. Свят 97% піша так: адкасіць ад арміі, з'ехаць з Беларусі. То бок тут комплекснае рашэнне праблемы. Я думаю, што адно з'яўляецца прычынай другога. Ну, то бок, да, самы просты спосаб, відаць, касіць ад войска. Гэта з'ехаць з Беларусі. Я, дарэчы, чуў, што супраць гэтага таксама спрабавалі змагацца. Ну, там, типа, не даваць выязджаць людзям, якім 18 ці блізка там. Не, ну гэта калі ідзе прызыў. Прызыў, да. Ну, ці перад ім. Але таксама, як бы, дарожкі ўсё ж такі адкрытыя, мне здаецца. Врызыкант піша: звольніўся з ненавіснага заводу. Віншуем. А навошта вы туды уладкоўваліся? Можа, па размеркаванні. Але я падтрымліваю абсалютна. Калі у вас ёсць у жыцці нешта, што вы лічыце ненавісным, ну, то трэба кідаць, бегчы, ці неяк змагацца, зжываць з гэтым. Тут уже без намёкаў, конечно. Вось настаўнікам, якія подпісы збіраюць. Кідайце вы гэтую дурноту. Ну. Ці кідайце настаўнікаў, якія збіраюць подпісы, няхай яны самі распісваюцца за ўсіх, трэніруюць руку. Выйшла з лесу, піша: пайшла на тэрапію, жыць стала шмат прасцей. Ну, то бок ва ўсіх свае спосабы палепшыць жыццё. І направду тэрапіі стала навокал нашмат больш. Вось людзей, якія ходзяць да псіхолагаў, псіхатэрапеўтаў, неяк прапрацоўваюць праблемы. Ну, па-першае, модна стала, мне здаецца. Іншае пакаленне вырасла, якое не само ў сабе так сидзіць. Да, маеш рацыю, конечно. Але ведаеш, мне заўсёды весяляць такія факты, калі ты працуеш на нейкай працы і табе гэтая праца дае магчымасць хадзіць да тэрапеўта. То бок яна спачатку цябе ўводзіць у гэты стан траўматычны, да, і яны разумеюць, ну, вот ідзі на тэрапію. Перажыві і перапрацуй. Ну, але, сябры, людзі робяць сваё жыццё лепшым, больш светлым, і гэта класна. Неважна, прычым. І вам таго жадаю. Да, ад войска ты косіш, ці на тэрапію ходзіш, як бы. Барацьба у інтэрнэтах працягваецца. Шеймлес піша так: растлумачце, чаму, калі літоўцы называюць нас гудамі, гэта ім ок. А калі мы іх называем жмудамі, гэта ім не ок. Чакаю сур'ёзных аргументаваных адказаў. Ну, это вось як яны называюць гарады, там, Мінскас, Гардинас і так далее на свой манер, і ім гэта ок. А калі мы кажам назваць іх, як яны лічаць Вільнюс, Вільняй, яны кажуць, не-не-не. Цікава нас коўнам, да? Так. Друзгенікі. Працягвае Шеймлес. Прынамсі, мовазнаўца Ян Статкевіч у 1952 годзе Станкевич, прабачце, это Миколай Статкевич, да, Ян Станкевич. Ну, згадалі палітвязняў заадно ў стрыме. У 52 годзе ўжываў слова жмут і не саромеўся. Нават тут артыкул называецца «Жмуть
ці жамойць. То бок варыянта Літва спадар Станкевіч у прынцыпе не дапускае для назвы гэтай тэрыторыі. Сваіх баявых медведзёў выпусціць зараз. І галоўная выснова. Дык абедзве нормы беларускія, старая жамойць і новая жмуць. Як бы все окей. І то норм, і то норм. Што адказваюць спадару Шеймлесу? Вы чакаеце таксама аргументаваных змястоўных адказаў? Давайте, я спадзяюся. Нешта раблю, піша. Бо гуд, бо гуды, гэта ад слова good. Добра, добрый. Ну што ж, гуды... Ну, гуд, пачакайце, это ж, напэўна, худ, як па-ангельску. Што, на худы кажуць, ці гуды? Робин Худ. Робин Каптур. Мне просто, калі шчыра, я... Уже хадзілі з каптурамі. Я вельмі мала камунікую з літоўцамі, і яны ніколі мне не казалі пра гудаў нічога. Ніколі? Ну, может быть, яны штосьці ведаюць, не хочуць цябе абраць. Да, можа, я такі неканфліктны чалавек. А худ гэта... Каптурок. Каптур, да? Але гэта такі, які хавае партызана ад камераў відэаназірання, правильно? Ну, можа быць. Такія партызанты. Это мы партызаны лесныя браты. Ад Маразуля 97%. Піша нам так. Наколькі мне вядома, сучасная жмуць гэта толькі частка сучаснай Літвы. То бок, гэта як усіх беларусаў назваць палешукамі ці ўсіх гішпанцаў каталонцамі. Абразы як бы нема, але просто неправільна. Ну, типа, ты по адной вобласці нейкай называеш жыхароў і іншых абласцей гэтай краіны. Іх можна там назваць тады Аукштайт. А это что такое? Аукштайце. Так это рэгіён таксама такі. Так нельга, все правильно. Называй літоўцы тады. Літвях. Літоўцы, а это беларусаў уже можна назваць. Да, ці там гарадзенцы, напрыклад. Панямонцы. Значит, далее, сябры, такі, вот ён чакаў аргументаў. Так. Тут база просто. Макс Прахт выкладае нам базу. Дазвольце растлумачыць, піша. Сустракаюцца аднойчы літоец з беларусам у карчме. Літоец, прывітанне гудас. Беларус, прывітанне жмудзін. Літоец. Эй, як ты мяне назваў? Беларус. Ну а што такога? Ты ж мяне гудасам завеш? А справа тут у тым, што гуды – гэта старажытная назва, якая ідзе ад балцкага гудас і проста азначае беларус. Тут я крыху, калі шчыра ў гэтым тлумачэнні, заблытаўся. Як ад балцкага гудас азначае беларус, без негатыўнага падтэксту, як проста сусед. Гудас гэта сусед? Вам што-небудзь вядома пра гэта? Алексей, табе што-небудзь вядома пра гэта? Мне не. Ну і тут з беларусам пытаннечка, бо калі гэта ад старажытна-балцкага, то тады ніякай там Беларусі не было, і калі яна была дзесьці там старажытнай Балтыі, там вось туды Беларусь. А вось жмудзь набыла з часам крыху пагарлівае адценне, як быццам кажаш пра нейкіх дзікуноў з ускраін. Хаця першапачаткова гэта была проста назва рэгіёна Жамойць. Ну вось, то бок, калі той скажа гудас, гэта як бы прывітанне сусед, а калі мы кажам жмуць, гэта як сказаць, эй, ты з глухамані. Ну вот это пра гэта ў прынцыпе крыху пісала і папярэдняя наша аўтарка. Штосьці гэта ж прыгожая гісторыя, але верыцца ў яе цяжка. Адчуваеш нейкі падвох, да, і правільна адчуваеш, таму што калі вы, сябры, у гэта ўсё паверылі, то вы памыліліся, таму што ёсць у гэтай гісторыі працяг, а працяг такі. Гістарычная іронія. Гэта адказ ад штучнага інтэлекту. Вось так. Вось так. Як ён проста мяуем носа, разумеш? Прыдумаў всю гісторыю, каб вось нейкім чынам гэтае слово жмуць. Лагічна ўсё гэта і гуды патлумачыць, окей. Патлумачыць. Так што, сябры, такая згадка. Вось вам урок, як распазнаць дэзінфармацыю. Калі вы адчуваеце падвох, то это значыць, хутчэй за ўсё, што вас імкнуцца падмануць. Я, калі шчыра, проста ў шоку, бо гучыць настолькі праўдападобна, што я найперш паверыў, думаю, як лагічна. Але як жа, у выніку мы да чаго прыходзім? Так як жа направду? Ведаеш што, вось я падумаў тракце з гэтай гісторыі. І чаму беларусы вось такія вось рахманыя плане таго, што лёгка там асіміляваць, лёгка
аддаць чужую гісторыю там і гэтак далей вось такія ўсе тутэйшыя абы што. Дайце нам просто так пажыць. Вось, глядзі, ўсё тлумачыцца, мне здаецца, тым, што мы жывем не пад сваім імём, не пад сваёй назвай сапраўднай. І як бы жывем іншае жыццё, а не сваё. Ты маеш на ўвазе назву Беларусь і беларусы. А калі б мы былі Гудзія і Гуды... Не, літвіні, літвіны. А ты да гэтага, от ты зашоў з казыроў просто. Я думаю, так. Вось. То было б всё нашмат нагаварыў на пагрозу нацыянальнай бяспецы ў Літве. Не думаю. Ідзем далей, сябры. У Талліне адкрылася выстава, прысвечаная вольнай Беларусі. Выставу прыязджала адкрываць асабіста Святлана Ціхановская. Частка распавядае гісторыю Беларусі, частка прысвечаная месаджам беларускай дыяспары. Ну і вось мы бачым некалькі плакацікаў з гэтай выставы. Але не гэтыя плакацікі нам цікавыя. Мне цікавыя твітарскія. Мне калі шчыра ўжо, ведаеш, вот эта вот вставка паўсюль выставу прыязджала адкрываць асабіста Святлана Ціхановская, яна мне пачынае крыху муліць вока. Маргіза, да? Маргіза, Карабаса. Просто з... Ну, іншы адзін чалавек, ён таксама лезе ва ўсе дзіркі, все открывае, прыязджае, выступае паўсюль, да, і все так і пішаш. Ну, вот, прыязджаў. Ведаеш, ну, следзі, можа, так заведзена, у прэзідэнтаў, можа, так яно заведзена, як бы, не ведаю, да. На яе ж запрашаюць туды, ведаеш, это не ейнае там жаданне. Яна прыязджае, ну, але пасля вот... А ўсё ж такі, вот ведаеш, калі там граеш спектакль, і ты запрашаеш, каб прыехала Святлана Ціхановская, это гонар, каб яна приехала, поглядела на тебе. А ёй, может быть, и без розницы, она спать просто хочет. Карацей, у чым прикол гэтай навіны, сябры? Адзін са стэндаў прыцягнуў нашмат больш увагі, чым все іншыя. Святлана Ціхановская. Нават, чым Святлана Ціхановская, якая адкрывала выставу. Гэта што ж там? Decommunization and return to Latin alphabet на прыкладзе беларускага мінскага метро. Спойлер, все вельмі кепска. Типа мінскае метро 2029 года. І тут мы бачым, ну, ладно, чаму я буду казаць гэта... Тут мы бачым просто кроў з вачэй. Я бачу тут просто сорам нам нечамусьці за гэтую мапу. А я пачытаю вось за ўвагі ад Евгена Ліцвіна. Жах. Станцыі метро гэта нейкі ўзровень. Па-першае, гэта нейкая мешаніна з ангельскай, вельмі кончанай транслітарацыі. Па-другое, назвы. Боже, што за хтонь? Там назвы, ну, реально. Па-першае, давай так пачнем з лацінскага альфабету, які там просто нейкі, вось, там ёсць кірыліца, глаголіца, тарашкевіца, ластовіца, то тут нейкая здаболіца, прабачце. Ну... Што ж, запішем гэтае слова. Такіх літараў у беларускім лацінскім альфабеце няма, як, напрыклад, Х ці Х. Ну... То паглядзі, Інстытут культуры і Акадэмія навук засталіся. А, то уже про назвы станцыі. Да, назвы станцыі. А другое, гэта назвы станцыі, конечно ж, да, вось ён піша, якое вам, чым вам Якуб Колас і ўвогуле. Купалаўскую перайменавалі і плошчу Якуба Коласа. Да, то бок, Інстытут культуры і Акадэмія навук засталіся. А чаму не Інбелкульт замест... Ну вот, я так разумею, таму што ёсць Інстытут культуры асобна. Разумееш? Все, як бы, табе. Слухай, а Інстытут культуры, ведаеш, можна было перайменаваць у спрадвечную беларускую назву гэтай мясцовасці Менска, якая называется «Добрыя мыслі». Добрамысленская, да, і была вуліца, і фальварак «Добрыя мыслі» там быў, і ўвогуле. Але, ну далей, Святога Торвальда. Трактарны завод таксама застаўся на сваім месцы. Чаму не Даўгабродская? Доўгі брод, выдатная назва. Конечно, выдатная назва. Вакзальная засталася на сваім месцы, але як бы іншая, вось, напрыклад, Малінаўка цяпер еўрапейская. Ну, я так разумею, што... Малінаўка чым не дагадзіла? Таму што самая заходняя станцыя, яна еўрапейская. Видимо, камуністычная назва. Магілёўскую перайменавалі у Магілёўскага паўстання, а перад ёй станцыя
Альгерда Бахарэвіча. Заводская стала Альгерда Бахарэвіча? Ну вот... Па-першае, прабачце, Альгерд Бахарэвіч яшчэ жывы, і я не думаю, што ухваліў бы ён гонар называць станцыі. Па-другое, ён Шабаноў. А Шабаны і аўтазаводская это трошкі, ну, як бы... Я так скажу, спачатку дацягніце метро да Шабаноў, пасля будзеце называць станцыю імём... Пачакайце гадоў, Альгерда Бахарэвіча. Много. А потым уже называеце гонар Бахарэвіча. Да, плошча Перамогі перайменавана ў плошчу Ефрасінні. На першый усход стаў усход Зянона. Што? Усход Зянона? Усход Зянона? Усход Зянона. Старажытнагрэцкага філёзафа? Ну, карцей... Но ведаеш, мне больш там спадабалася, я спачатку неправільна прачытаў, як маладзёжную перайменавалі. Так. Я спачатку прачытаў малдаўскі звон і падумаў, што гонар нейкая віна. А, направду? Моладаўскі звон. Моладаўскі. Моладава. А вось як табе Ігор Марзалюк на гэтым тыдні, які выйшаў на сцэну магілёўскага марафона адзінства. Ён супярэчлівы ў мяне ўсё ж такі ўражанне выкліку, але, ну, прамовіў так бы Караткевіча, так, ну... Да, і што вельмі гэта... Прачытаю вам верш Караткевіча. На кравэндзю. Якраз быў уже дзень нараджэння Караткевіча, і ён скарыстаўся гэтай магчымасцю. Давайте паслухаем. Нагадаюцца сёння словы вялікага сына Падняпроўя, аршанца, які таксама і магілёвец, Владзіміра Семёновича Караткевіча. Яго амаль хрысціянскі тост за ворагаў. Гіені баяцца, сабацы вішчаць, свінні рыцца ў гноі сваім, а льву патрэбны калючы гушчар, родны край і свабода ў ім. П'ю за тое, каб нам сярод родных лясоў не вішчаць, не дрыжаць, не крывіць, бо ўсе мы тут не з гіен і не з псоў, бо мы сапраўднай крыві. Ну, а цяпер даём слова твітарскім. Экс-джипсінкоў. Давайте сёння за столом без палітыкі і нацыяналізму. Добра. Праз 3 чаркі. Ну, наш аршанец, наш магілёвец. Шчыра кажу, мне здаецца, што так яно і адбываецца, як бы у наш непросты час... Ой, бацька мой Нёман. Палітычных спрэчак. Далей, глядзі, праз 10 чарак. Тут Фріман нам нагадвае величайший мем всіх часоў і народаў, гэта Ігор Марзалюк. Стомлены Ігор Марзалюк. Стомлены некалькі гадоў таму, давайте. Спускаецца ў падземны пераход. Давайте паглядзім таксама і яго ж, калі да гэтага дашло. Некалькі рэплаяў прысвечаныя, канешне ж, эфекту, які гэты выступ мусіць на іншы, так, як бы сказаць, гэта палітычны лагер. Там. Жаль, лицо Бондаревой не показали. Ну да. Вось. Бондарева з Марзалюком там, дарэчы, высвятлялі адносіны праз пракуратуру недзе, да? Все не любят. Ну, добро. Вот это цікаво назирать. Бондареву кто-нибудь проверил с утра? Жива еще? А то, может, с инсультом лежит. Не надо нам ее проверять. И констатуя эту политичную раскладку, зноў Страхар-Бляхар наш, а просто 2 вежи нашего саўгасного Кремля. Бондарова и Марзалюк. То бок это пророссийское стукачество и... Западнорусизм. Да, это так называется. Ну, вот это, ведаешь, которые, как будто бы за Беларусь, але что это... Я все ж таки это... Да. И Страхар-Бляхар далей працягвае. Увесь гэты гармідар, што навокал робіцца, расчалавечыў мяне настолькі, што я вельмі рэдка моцныя эмоцыі адчуваю, але тут, слухаючы Ігора Александровича, да? Вось ён. Я ледзь не расплакаўся. Наш кандыдат у гэтай... Кампрамісны, да? Але я звяртаў вашу увагу на слова «ледзь». Нават гэты патрыятычнейшы выступ не змог выбіць слезу з беларускага твітарскага. Пачварны піша.
Мразалюка так зрусіфікавалі, што ён нават у вершы род сабакі няправільна сказаў. Слухай, дарэчы, не звярнуў. Сабака па-беларуску гэта мужчынскага рода слова. Сабацы, давайте паслухаем. Пераслухаем, давайте. Гиене бояться, собацы вещать. І як я? Адказ. Гэта ж мягкая лагодная беларусізацыя, без перагібаў, каб рускім людзям не было крыўдна. Ну, то бок, давайте пачынаць па крысе. Давайте мы па-беларуску, але сабака ўсё ж таки жаночага роду, да? Вось, пакуль што. Не траўмаваць публічнасць. Да. Ну што, мы абяцалі вам мемы, і яны ў нас сёння будуць замест найлепшыя мемы тыдня. Давай. Там, што праўда, іх там больш, таму заходзьце вось на тыя аккаунты, якія вы бачыце, і парагачыце наўпоўніцу. Мумін ліха стартуе гэтую тэму, і першы мем, ну, мне здаецца, вельмі годны. Гэта мем пра аўчарку, аўкубак і аўкеліх. Класна. Трэба скінуць Ігору Сігову. Ну, мне здаецца, яшчэ тут трэба дадаць аўпысу. Ну, это уже... Добра. Далей, іграем далей. Яшчэ адзін мем ад Кірыла Машнінскага. Табе варта заняцца справамі, кажа птушка дыназаўру. Я іх зраблю дыназаўтра, кажа дыназаўр. Няма такога дня, кажа птушка, а ён каламбур не адчынілася. Добра. Всё, у яго норм. Ну і з класікі. Былы-былой паказвае нам ментальную сувязь паміж двума людзьмі, і вось яна, ментальная сувязь. Як у той песні. Прыбраў ментая, а галаву скарміў катам. Пра рыбу гэта. Конечно, пра ментай. Сябры, гэта было бла-бла шоу Чык-чырык, у якім Алексей Сапрыкін распавядалі вам пра самыя галоўныя падзеі тыдня самымі мудрымі, збалансаванымі словамі. Зараз скажу, не веру. Вугляводамі і бялкамі. Гэта пра твіты, сябры. Сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння.